Пакуль жанчыны нетаропка стаўлялі закусь на сталы, мужчыны в ценю пад істопкай кругляк асвоіўшы стары, пускалі дыму ў асалоду, вялі гаворку між сабой і пра ўраджай, і пра пагоду, і пра далёкі лісабон. Хоць чуўся гурт правамі роўны, ніхто не лёкай і не пан, але як рэдкі госць шаноўны ў цэнтры ўвагі быў Сцяпан. Пачуць яго было цікава. Аўтарытэтны ўсё ж зямляк, з начальствам сходзіцца па справах і свет аб'ехаў як-ніяк. Што праўда, сам Вячорка лезці ў цэнтр увагі не прывык і быў заўсёды ззаду дзесьці, на фотаздымках групавых. Як чалавек не без амбіцый, дырэктар школы Крутарог хацеў павесці асабісты на ўзроўні госця дыялог. «Сцяпан Якубавіч, ну як вам на ўлонні роднага кутка? Тут, дзе ў прысутнасці наяўна і лес, і поле, і рака». Вячорка строс з цыгаркі попел. «Прыгожа ў нас тут, што й казаць. Вячысты лес, мурожны поплаў. Цаніць бы гэта і шанаваць. Усе гаранты і ўмовы, каб творчай музе аддыхнуць». Дырэктар бачна быў гатовы бліжэй к мастацтву павярнуць. Але Вячорка не паддаўся, на іншы выкіраваў лад. «А мы у гэтым і бяда ўся, не цэнім свой прыродны клад. Мы часта думаем, вось недзе, вось там прырода, там краса. Я па зямлі крыху паездзіў і хлам з душы павытрасаў. Заблуды прымхаў вымеў смецце, мне смешна чуць пра нейчы рай. Для ўсіх і кожнага на свеце найпрыгажэйшы родны край. Для нас прыроды болей мілай, чым беларуская, няма. Яна ж усіх нас надзяліла душой такою, як сама. То ж у яе натуры чуласць, гасціннасць, мяккасць, дабрыня, гатоўнасць даць табе прытулак, ці ты чужы, ці ты радня. Рай нейчы хвалім у ахвоту, а вось задумваліся вы, што ў нас апроч бадай асоту няма калючае травы. У нас ці ў лесе ты, ці ў полі, садзіся смела, дзе стаіш. Не бойся, сцёгны не паколеш, як на падушцы пасядзіш. Я ж быў у тых краях на поўдні, дзе ўсюды горы навакол. Хадзіў па полі і запомніў, які няўтульны, жорсткі дол. Над ім у поце людзі гнуцца, а ён на ласку страх скупы. Нідзе не сесці, не прыткнуцца, адны калючкі ды шыпы. А ў нас зямля, якую краску, якую былку не сарві, кладзі да сэрца як лякарства. І здаравей, брат, і жыві. Мы ад зямлі суздром залежым, як і яна ад нас, людзей. Завошта ж мы яе драпежым, штораз бездумней і люцей. Вось вы ўжо ўсе не маладыя, тут нарадзіліся, раслі. Дзе ручайкі, крынічкі тыя, з якіх калісьці мы пілі? Дзе дзеўся бор на белых выспах, што быў нам домам у вайну? Чаму ён знік? Чаму ён высах? Каму прад'явіць час віну? Дзеля якой вышэйшай мэты бясцэнны клад жывой вады ў акіян мы пром сусветны? Ну і перапром, а што тады? Сцяпан, замоўкшы на паўслове, нагой акурак прыдушыў і зноў адчуў, як крыўдна злое штось варухнулася ў душы. Не раз ужо ўскіпала, як магма лютасць у грудзях, ад горкай думы. Што прыспала ў многіх душах грамадзян? Чаму яны так неабачна, не прачуваючы бяды, ідуць за глупствам і нахабствам якога-небудзь гламазды? Няўжо яны не разумеюць, што тут яны гаспадары,
ад веку тут аруць і сеюць, і шлюць у свет свае дары, што ўрэшце рэшт і іх нашчадкам не дзесь, а ў краі родным жыць. І трэба мець, каб чуцца шчасным, што шанаваць, чым даражыць. Сцяпан, зірнуў Тамаш на брата, ты так гаворыш, як бы тут сабралі тых, хто вінаваты, і ты выносіш ім прысуд. А нашай, брат, віны не болей, як і тваёй, а можа і менш. Бо ты ж усё-ткі Божай воляй дзесь там з уладаю наўзьмеш. Напрыклад, я не растлумачу, чаму так сталася і як. А толькі многімі ў нас, бачу, кіруе хэнць пажыць у смак. На ўсё, я думаю, ў прыродзе пайшоў у наступ спажывец, і звер і птах ужо на зводзе, і ўрэшце рыбіне канец. Усё наважыў зжэрці, знішчыць, без сантыментаў, лішніх слоў, мільёнавокі паляўнічы, мільёнарукі рыбалоў. Ніхто не мучыцца дакорам, ніхто не думае пра грэх, і ўжо не стане ягад скора, звядуцца жолуд і арэх. А з'ездзі ў лес, у гушчу нетраў, і глянь, што робяць грыбнікі. З-за грыба мох на сотні метраў дзяруць і рыюць, як дзікі. Як бы іх страшны голад гоніць, і трэба грэбці наўзахоп. Усё, каб выграбці сягоння, а заўтра хоць патоп. Тут і са школы трэба многа спытаць за рост падобных з'яў. Зірнуўшы ўскос на Крутарога, Антось філосаф слова ўзяў. Напомню прыклад досыць даўні. Калісьці ў нас у буквары было на Б апавяданне «Барыс і белка ў бары». Што не пісьменна, не вавёрка, а белка. Тэма напасля. Цяпер пра іншая гаворка. Чаму драпежнасць узрасла? Барыс са стрэльбай. Бачыць, белка. Бах! Міма. Белка на суку. Зноў бах! Не лучыў. Эх, няўмека! Гаворыць белка хлапчуку. І вось сынок бацькоў нядрэнных на ўсё жыццё запамінаў, што трэба біць звярка на дрэве, каб ён зваліўся і сканаў. Не жыць у радасці з ім дружна, не любавацца і любіць, а біць безлітасна, бездушна, страляць і біць. І паспрабуй пасля ў такога перавярнуць душу інакш. Ён пераверне сам любога, з запалам выгукнуў Тамаш. У нас такую сілу мае меліяратар гламазда. Яго нішто, брат, не стрымае, яму нічога не шкада. Яму, што збег ад аліментаў за 8000 вёрст сюды і што паводле дакументаў прайшоў і турмы, і суды. Такія вывернуць з карэннем апошні кусцік на зямлі, каб атрымаць адно скарэй ім на пахмелку 3 рублі. Відаць, мы ўсе папроку варты, я і мастацтва закрану. Вось быў я неяк у тэатры, глядзеў камедыю адну. Дык там якісь артыст на сцэне іграў старога цурбяля і ўсё крычаў, аж пырскаў пенай. «За што любіць цябе, зямля?» І што жылі мы небагата і пухлі з голаду парой, зямля была ў тым вінавата, даводзіў бравы дзед-герой. Я слухаў гэта і не блазе, на ўсё ж патомны хлебароб, адчуў, што ён мяне абразіў і рушыў з залы ў гардэроб. О, прастата ды не святая, як ты далёка завяла! Падумаць толькі, ён пытае, за што любіць цябе, зямля. За што любіць? Во ліха матры, во даў задачку для глузда. Відаць, арудуе ў тэатры таксама добры гламазда. Калісь дзяды навук не зналі, але карміцельку зямлю ласкава матухнаю звалі, як маці родную сваю.
Стамлёна з хаты выйшла Лёдзя, падсела к Веньку на кругляк. Напрацавалася аж годзе, ды і наспыталася няўзнак. «Ну як там, скора ўжо, сястрыца?» – міргнуў ёй весела Антось. «Гатова ўсё, маглі б садзіцца, але не чутна дзядзькі штось. Альжбета Францаўна чамусьці яшчэ таксама не прыйшла». Сцепан адчуў, як вена ў вусці звужацца раптам пачала. У думках сам сабе ўсміхнуўся. А ты хвалюешся, аднак, як бы настрэчу з ёй вярнуўся той сарамяжлівы юнак. Спакойна, брат, не ўскрэсне тое, даўно ўжо зеллем парасло. Вы не захочаце абое успомніць нават, што было. А дзе ж Мікіта? Хтось пытаннем ягоных думак ход спыніў. Сказаў, пайду на прагулянне, а вунь ён лёгкі на ўспамін. І сапраўды з гумна да гурту паважна крочыў зводны брат. Не ішоў, а нёс сваю фігурку, глячок паўнюткі акурат. Ён зранку добра быў паддаўшы, садзіў, пакуль не набрыняў, паспаў на сене, у паддашы, і мацыён цяпер прыняў. Вінцусь рашыў душу адвесці, увагай швагру дагадзіць. Мікіта Зміцеравіч дзесьці адзін сызволіў пахадзіць. Мікіта зіркнуў, нібы стрэліў. А што з табой тут дым глытаць? Калі ўвязде такая прелесть, і пасматрэць, і падышаць. З усёй радні сваёй найболей ён Вінцуся не паважаў, бо зразумець не мог ніколі, сур'ёзна кажа той ці ў жарт. Ты гарадскі, табе, Вінцэнты, паняць прыроду не дано. А я ўвесь век жыву ў райцэнтры, што і ў дзярэўні ўсё адно. Бывае, выйдзеш вутрам з хаты, так благавухая сярэнь, аж нос зрываюць араматы. Здаецца, б нюхаў цэлы дзень. Вінцусь тыраду ледзь даслухаў. А я на гэта вам скажу. Народ не цэніць благавухаў. Ён любіць водарся ножу. Ще й той ухмылку сцёр на вуснах, Мікіта ж глянуў на радню. Ты придержи язык распусный, привык плявузгать ерунду. Крыху няёмка стала Лёдзі, аж злосць мільгнула на губе. Ну, муж, калі б не пры народзе, ой, благавухнула б табе. Агульны смех з яе пагрозы і жартаў рэплік цэлы рой, знялі канфлікт амаль сур'ёзны, пераламалі ўраз настрой. Каб як лягчэй астатак часу чакалі госці на двары, «Принесла б, Лёдзя, ты нам квасу», – кіўнуў, міргнуў Сцяпан сястры.